Моя ж ты ластаўка сізакрылая. Так часта кажуць маладым дзяўчатам, которые на выданні. Ластаўка агулам часта звязана са шлюбнай дзявочай сімволікай. На Віцебшчыне, напрыклад, ёсць прыкмета, што калі ластаўка ўляціць у акно хаты, дзе жыве дзяўчына, то сёлета яна пойдзе замуж. Для мужчын таксама ёсць прыкметы, звязаныя з ластаўкай. Кажуць, што таго хлопца будуць любіць дзяўчаты, которые, увага, заўжды носіць пры сабе ластаўчына сэрца. Частка прадметаў, звязаных з ластаўкамі, кажуць пра надвор'е і ўраджай. Усе ведаюць, што калі ластаўкі лятаюць нізка, то гэта на дождж. А вось калі ластаўкі лятаюць высока, то нашыя продкі казалі: уродзіць высокі лён. Былі і сумныя прыкметы, звязаныя з ластаўкамі. Раней казалі, што калі ластаўка уляціць у хату праз вакно, а вылеціць праз дзверы, то, значыць, чакай у хаце нябожчыка. А яшчэ верылі, што калі ластаўка праляціць пад жыватом каровы, то ў малацэ з'явіцца кроў.